Аднойчы ў жыцці мне давялося яшчэ у 70-е гады капаць бульбу з чалавекам, які быў, па-першае, вельмі, скажам так, маштабны. Жывоцік там такі. А па-другое, як потым аказалася, ён быў цудоўны акардэаніст. Я думаю, што нават зараз такіх майстроў акардэону рэдка ўбачыш і па тэле, і ў канцэртных праграмах. Ну, а тады, іграў. Нічога страшнага, нічога незвычайнага. Але ж яму прыйшлося пайсці з намі капаць бульбу. І вось ён са сваім жыватом, ён не мог сагнуцца, і яму прыйшлося яе капаць седзячы. А дарослыя, якім ён прыходзіўся зяцем, выказвалі вельмі вялікае незадавальненне, што ў іх зяць, па іхнім разуменню, не вельмі прыстасаваны да сельскагаспадарчай працы. Гэтыя ўражанні потым трансфарміраваліся ў, зноў жа, як у некаторых маіх працах, чалавека з тэлефонам. У яго памянялася адчуванне працы, адчуванне рэалій, адчуванне зносін з іншымі. І вось ён прыехаў к сваім родзічам на бульбу, капае бульбу, не можа расстацца са сваім тэлефонам. Тым не менш, вязёрка яго напоўнілася, тым не менш, рыдлёўка прысутнічае, тым не менш, яшчэ не ўся бульба сабраная.